Эксперименталны проект, ініцыятарам якога выступила моладзь. У першы дзень новага навучальнага года на Маскаўскім праспекце ў Віцебску адкрылі студэнцкі сквер. Крэатыўная прастора, унікальнае месца для адпачынку гараджан усіх узростаў. На ўрачыстым адкрыцці сквера пабываў наш карэспандэнт Сергей Скол. Зона стрит-фуду, дзіцячая гульнявая пляцоўка і першы ў горадзе вулічны кінатэатр. На Маскоўскім праспекце насупраць ВДУ імя Машэрава адкрылі студэнцкі сквер. Сімвалічна, што ўнікальны праект стаў падарункам у першы дзень новага навучальнага года. Ініцыятарамі і праектіроўшчыкамі зоны крэатыўнай прасторы выступілі студэнты, а прадстаўнікі ўлады сумесна з будаўнікамі ўвасобілі ідэю ў рэальнасць. Сквер упрыгожваюць стыльныя арт-аб'екты. Лакацыя, якая кардынальна змянілася, стане месцам прыцягнення не толькі студэнтаў, але і жыхароў бліжэйшых мікрараёнаў. Арт-аб'екты, дизайнерские решения, как елка, которая будет сиять и сегодня вечером, завтра вечером, когда будет включаться праздничная иллюминация, также и новогодние праздники. Мы надеемся, что здесь мы будем уже организовывать, ну, наверное, такие креативные праздники встречи Нового года. Почему нет? Это же будет очень здорово. И, наверное, фишкой этого парка все-таки является наш летний кинотеатр. Это громадный светодиодный экран. Я уверен, что и он будет пользоваться большой популярностью у наших горожан. Мы думали, что это будут студенты. Вот честно говорю, что сегодня это будут студенты. Обернувшись и посмотрев, я вижу, что там люди в основном старшего возраста. Это их заинтересовало, и это здорово. Здорово, что мы угадали и их настроение. Студэнцкі сквер умяшчае аб'екты для вучобы, заняткаў творчасцю і адпачынку. У першы дзень работы лакацыі асабліва папулярны была гульнявая прастора. Эмоцыі ў маленькіх гараджан ад новых каруселяў, горак і арэляў толькі пазітыўныя. Спасибо, весело. Да, нам понравилось. Здесь очень весело, тут много качелей, и мы обязательно сюда еще придем. Нам все очень понравилось. Парк действительно очень обновился, очень красиво стал для детей, очень много есть всяких развлечений. Спасибо огромное нашему городу за такой прекрасный парк. Вот я хочу, чтобы везде такие построили во всех городах, почаще, чтобы нужно было приходить туда. На ўрачыстым адкрыцці новай пляцоўкі прысутнічалі прадстаўнікі мясцовай улады, будаўнічых арганізацый, студэнты, а таксама гараджане. Утульнае і камфортнае месца, нягледзячы на назву, стане любімым не толькі ў юных, а і ў дарослых жыхароў горада. У будучыні такія праекты могуць з'явіцца побач з іншымі вышэйшымі навучальнымі установамі. Локацыя дуже дастойная, універсітэцкі корпуса рядом. Место, где в солнечную погоду можно отдохнуть, почитать конспекты или какие-то книги, подзарядить телефон, посмотреть фильм. Я думаю, это место будет достойно воспринято нашим молодым поколением. Шикарная детская площадка, шикарный кинотеатр. Все будет востребовано, я думаю. И этот опыт, возможно, будем тиражировать. Самое главное, что сами ребята это все проектировали, и уже город стал делать. Поэтому, видите, все необычное, каждая локация. Такая, наверное, такой больше нету ни в стране, ни в городе-то точно. Поэтому все-таки дети наши талантливые. Арыгінальныя і крэатыўныя ідэі таленавітай моладзі паўночнага рэгіёну ўвасабляюцца ў жыццё, і гэта дазваляе гораду развівацца і становіцца прыгажэйшым. Аднак кожнаму наведвальніку студэнцкага сквера неабходна берагчы і захоўваць тое, што зроблена для агульнага камфорту. Сергей Скол, Уладзіслаў Савіцкі, навіны, Віцебск.